Здароў. Сёння 13 красавіка і гэта чарговы влог тэкскейлера. Ужо 29, амаль юбілейны. Як звычайна, як часцей тут хутчэй бывае, я шмат зрабіць не паспеў, таму што я дурак. І у мяне дабраліся нарэшце рукі да пасфайдинга, якога я так пазбягаў. І вот, сука, я дагэтуль яго пазбягаю, хаця насамрэч мне з ім пайшла справа нават. Там я так неяк атрымалася ў выніку, відавочна ненаўмысна, што вось прям бачна, калі я які дзень я пачаў пасфайдинг рабіць, што на які я запланаваў пачаць рабіць пасфайдинг. І калі я хоць нешта пачаў траіць выніку, типа там ужо, нешта думаць трэба, нешта рабіць, гэта ўжо не так весела, як просто фічы дадаваць. Але окей, давайте апрача того, каб пачаць працу над пасфайдингам, я яшчэ зрабіў дзве іншыя фічы, якраз таки імплементаваў тое, што абяцаў у папярэдні. Я паламаў, секундку, дайте я починю, где пауза? Нихуя себе, он разогнался, нечто ноутбук. Так, я нібыта починил. Да, ну має працювати тепер, все. Там я хотел закомментовать одну хуйню, а вынік, конечно, синтаксис бейба всякий. Має бути норм. Угу. Что? Я зрозумів. Власне, авторинкеты самі, яны як раней падбірались, так і цяпер там працуюць, але цяпер яны яшчэ actually даюць сваю прыбавку да хуткасці. Тут, прям тут заўважліва, наколькі яна хутчэй рухаецца параўнальна з тым, што калі няма гэтага трынкета. Можна яшчэ і гэтага чувака купіць, он ідзе, тут павольны, на хопа дропаець вот эти трынкеты, ён падбіраюць. Все, і наколькі ён таксама хуцейшы. Калі я не памыляюся, гэты пензлік у 2 разы прыскарае. Окей, вот да, это тринкеты, і яшчэ вот маніпуляцыя часам некаторыя, што вот просто можна запаузіць, прыцягнуць, анпаузіць. То так, это такое тактычная пауза. То гэта якраз ідэя, што окей, ты такі можаш паставіць на паузу, табе трэба нешта зрэагаваць, типа окей, вот ідзіце атакуйце, все, там пашлі. Да, тут гэта невялікі пах прысутнічае з тым, што калі юніт кудысьці ідзець і яму гаворыш гэта пайсці біцца з кімсьці, то тады ён ігнаруюць біцца, пакуль не дойдзе да мэты, да якой ён ішоў. Так, вот, напрыклад, яно яшчэ і ў баі ўсё добра працуюць. Типа, вот яны б'юцца, кулдаўны адкатваюцца, ўсё спрацоўвае. Все цудоўна. Так вот можна на паузу ставіць. Ну і прыскараць, таксама, калі не хочацца зачакаць. Не памры, жанчына. Так. Вот это, да, это все, что было апрача пасфайдинга зроблена. Можна подлячыць, з айтэмаў усё працуюць. Так, да, конечно, крыху няёмка адчуваецца, это все кіраванне, дакладна трэба дадаваць. Ну так не мало, дарэчы, было працаваць, да, што прыклейкваецца я, окей, выправім. Дакладна хацелася бы дадаць кантэкстнае меню, каб ручней можна было юзаць. І, власна, сам пасфайдинг, да, я імплементаваў толькі вот сам, типа, просто каб юніты выкарыстоўвалі менавіта пасфайдинг. З гэтым узніклі некаторыя праблемы, і там увогуле разабрацца, як яно працуе, як гэтым карыстацца. Узніклі праблемы, бо, гэты пасфайдинг, я увогуле вельмі часта неяк заўважаю, што вот пасфайдинг, вот такія вот бібліятэкі, яны накіраваныя, яны вельмі так зробленыя, што там вот адразу ты падключаеш, типа, усе дадаеш іхнія кастомныя кампаненты, которые табе ўжо даюць, і шлях, і цэль абіраюць, і ён расстаўляюць і ідзець, і ўсё гэта. А нахуя мне трэба чыста, каб шлях ён фармаваў, типа я сам тады яго рухаць хачу, таму што мяне ён залежыць ад хуткасці, могуць быць бафы да бафы, всякая такая хуйня. Але я дамогся таго, чаго хацеў, вот тут шлях будуецца, можна вот это паляць, можна, да, зручней, відавочна так вот будзе адкрыць, што вось яна будуюць шлях,
відавочна любы юніт. Вось ён будуе шлях, все адно працуюць, і ну і відавочна, што юніты actually пойдуць все па гэтых шляхах сваіх. Так, але так усё яшчэ юніты ўваходзяць адзін у аднаго і ігнаруюць вось гэты чорныя зоны, ну таму што да, тут обстаклаў яшчэ ніякіх няма. Я іх пастаўлю вот якраз таки на наступным тыдні. І гэта, ну і так, я ўжо знайшоў, якім чынам зрабіць, каб яны, прынамсі, абыходзіць намагаліся хоць як адзін аднаго. І вельмі спадзяюся, што яно будзе працаваць. Ну, кажа, я вот якраз над гэтым буду вазіцца на наступным тыдні. Я не памятаю, ці казаў я гэта на дэвлог, нібыта не казаў, што типа вот цяпер у мяне ўзнікла жаданне, што я хачу зрабіць, ну, вот гэты праект сам цяпер максімальна хутка давесці ў стадыю, калі я сам магу яго пагуляць, і калі типа, ну, мне будзе вот гуляць і цікава гэта гуляць, да, то бок, што яно будзе, ну, не прыгожа, не запольшчана, ўсё там у багах, але типа там кіруючыся правіламі пэўнымі, гэта можна пагуляць, і там геймплей нейкі будзе адбывацца. І вот для гэтага якраз таки так я пасфайдингам і зайняўся, нягледзячы на тое, што тут крышку не ты, тут меў увогуле бардак. І вось у межах задачы пасфайдинга наступнае то якраз будуць обстаклы. Ну вот это якраз таки таксама праз пасфайдинг, перадачы драгонропу я не ўпэўнены, што яно трэба. Я бы сказал, вот якраз таки, да, у меня выпраўданне было якраз такое, что типа, окей, ну вот есть момент, вот есть, например, вот эта женщина, есть вот это вот верблюд, и вот, например, мы можем убирать, мы можем взять вот так вот, сдропнуть, а ладно, не можем, это далеко. Все поломалось, потому что я, сука, под паузы кинул ему еще один гэты запыт. Окей, это треба фиксить, ладно. Ну, окей, красивее. И вот я просто как раз таки... Да, ладно, все, ББ.